Маршруты даўніны з Уладзімірам Цвіркам. Вітаю вас, сябры. Хвала нашаму Хрысту. Мы зноў на лецішчы, зноў у гэтай прыгажосці, не пасаромеюся сказаць. Вось. Мала гэтага, сёння у нас і наступныя 3-4 перадачы будуць трошкі другога фармату. Гэта будуць тэматычныя маршруты. Незвычайнае тым, што гэта будзе нешта пра асобнае. Вось мы, калі вандруем, глядзім, што архітэктуру в асноўным, так? Можа, нехта і на возера з'едзець. А скажу вам шчыра, што вы прыязджаеце вельмі шмат цікавых мясцін і розных менавіта мясцін, дзе адбываліся нейкія падзеі, якія звязаныя з асобамі нашымі гістарычнымі, з нейкімі незвычайнымі, нейкімі такімі прыроднымі перлінкамі, тымі самымі дубамі, камянямі. Вось. І вось, дарэчы, першы маршрут у нас будзе з гэтай серіі, які называецца «У ваколіцах Нясвіжа». Вось мы з вами да чаго прызвычаіліся? Нясвіж, гэта значыць прыехаць у Нясвіж і здымаць усё там, што ёсць у горадзе, так? Там, так, канешне, дастаткова, і там мала нават аднаго дня. А вось вакол Нясвіжа таксама ёсць вельмі незвычайныя, такія прывабныя рэчы, якія вельмі мне хацелася б, каб вы паглядзелі. Менавіта у мяне такая прапанова. І вы паглядзіце інакш на сусвет, які вакол Нясвіжа, того незвычайнага такога месца ў Беларусі ў нас. А побач мясціны атрымліваецца, што яны, калі, канешне, параўноўваць з тым жа самым замкам ці паркамі, але вось вы, пачуўшы гэты маршрут, зразумееце, наколькі таксама цікавыя ёсць побач з гэтым прыгожым, незвычайным горадам, ёсць мясцінкі. І так, у нас будзе тэматычны маршрут, які называецца «У ваколіцах Нясвіжа». Всё. Першая у нас кропачка Заазер'я. Гэта наогул на тэрыторыі самого горада, гэта за паркамі там. Вось. Вы і спытаць можна, і па QR-коду можна знайсці гэтую мясцінку. З канца 18 стагоддзя ўласнасць роду Ваньковічаў. З сярэдзіны 19 стагоддзя фальварак належыць роду Радзівілаў. Тут закладваецца невялікія аранжарэі раслін, якія выкарыстоўваліся для азелянення рэзідэнцыі і самога Нясвіжа. Бачыце, у гэтым ужо нейкая асаблівасць гэтага месца. Захаваўся гаспадарчы будынак. Побач з ім мы маем магчымасць убачыць самы стары ў краіне чарэшчаты дуб. Дрэва мае 13 ствалоў. Дуб і дуб, па-першае, гэта адзіны ў Беларусі, бачыце, атрымліваецца, старейшы. А другое, ён вельмі незвычайна пачаў расці, можа яго калісьці, пашкодзіў, я не ведаю, ураган нейкі, так, ці можа чалавек. І ён пачаў расці у 13 ствалоў. Калі падысці да яго, прыглядзецца, я думаю, што большасць з вас будзе здзіўлена і захоплена такой з'явай прыгожай. А ён побач з нясвіжскімі паркамі, да яго амаль ніхто не заходзіць. Можа, і большасць з нас не ведаюць. А вось, дзякуючы гэтаму тэматычнаму маршруту, вы будзеце зноў жа бачыць вось такія незвычайныя рэчы. Наступная кропачка маршрута Слаўкава. Каля дарогі Р-91, гэта зноў жа, прабачце, напомню, што гэта зноў жа зусім побач з Нясвіжам. Па дарозе Р-91 за вёскай відаць гара Іванава,
ці дакладней гара Святога Яна, вышынёю 209 метраў. Некалі на яе вяршыні існавала языцкае капішча з вялізным каменем-следавіком. Пасля на гэтым святым месцы будуецца царква, а следавік сцягваюць з гары да падножжа гэтай гары. Камень і сёння ляжыць ля падножжа гары, а ад старажытнай святыні засталіся толькі рэшткі падмуркаў. Дарэчы, калі трошкі воддаля глядзець, здаецца, і невялікі пагорак, але ж мы разумеем, што ўсе ўзвышшы ў нас у Беларусі адносна ўзроўня мора. Так вось 209 метраў это таксама такі пагорачак. Так ён паросшы там лесам. Вось. І адзіны сведка з мінуўшчыны гэта гэты камень. Яго імкнуліся людзі на свой час імкнуліся знішчыць, але бачыце, нейкім цудам ён захаваўся. Ён не на самой гары, а яго сцягнулі ўніз, і ён ляжыць на самым скрайку гэтага ляска і дарогі. А само ўзвышша, якое там на самым узвышшы, мабыць, на тым месцы, дзе было калісьці капішча, там паставілі святыньку, якая таксама не захавалася, захаваліся толькі яе падмуркі. Так, далей вельмі цікавая мясціна, а зноў жа пад Нясвіжам. Я яе прывязаў да населенага пункта Салтанаўшчына. Чаму? Таму што яна бліжэй, і нейкі час гэтымі землямі валодалі менавіта род Салтанаў. Так вот, глядзіце. У полі, у адзіноце гарадзішча. Шмат гарадзішчаў у нас па краіне, так? Але гэта гарадзішча, яно калісьці менавіта было яно Нясвіжам. Менавіта яно было Нясвіжам. Там былі і хаткі, былі культавыя пабудовы, мабыць, замчышча, маю на ўвазе замак. Перад вандроўнікам гарадзішча, дзе некалі знаходзіўся старажытны Нясвіж. З 16 стагоддзя ўласнасць роду Радзівілаў, пры якіх Нясвіж быў перанесены на берагі ракі Ушы. Мы дзе зараз і сёння ведаем, знойдзем і бачым гэта паселішча. А раней яно было менавіта на гэтым гарадзішчы. Як сведчаць археалагічныя даследаванні, на гарадзішчы жылі людзі яшчэ ў 4 стагоддзі. Доўгі час існаваў драўляны замак, уняцкая царква. Паселішча з'яўлялася ў свой час цэнтрам воласці клецкага княства. Это таксама, не проста радавое нейкае паселішча. Оно, бачыце, было цэнтрам клецкага княства. Вось, бачыце, лёс так атрымаўся, што горад Радзівілы перанеслі на Ушу, на берагі Ушы, а гэта гарадзішча сягам часу яго наставілі людзі, разбурыліся там нейкія пабудовы, і ўрэшце-рэшт яно асталося адно ў полі. Вось. Мяне вельмі ўразіла, таму што я хадзіў па гэтаму гарадзішчу і разумеў, што перада мною я хожу па зямлі некалі старажытнага того самага Нясвіжа, які ведаю я ў другім месцы, ў другім стане на сённяшні дзень. Вось так. Зноў жа неверагодна цікавая кропачка пад Нясвіжам, амаль на ўскрайку Нясвіжа, якая называлася раней гара Анёльская. Разумееце, якая прыгожая назва была? Найпрыгажэйшая гара пад Нясвіжам. Вышыня 236 метраў. На сродкі Яна караля Хаткевіча на ёй быў узведзены касцёл у гонар архангела Міхаіла. Існаваў драўляны, потым мураваны кляштар езуітаў. Маскоўскімі ўладамі было разбурана ўсё. А за савецкім часам гару наогул імкнуліся зруйнаваць, то есть зрыць яе, так? У 2019 годзе ўсталяваны камень з мемарыяльнай дошкай. Там такая ёсць незвычайная вельмі з'ява. Вы калі па галоўнай дарозе, калі асабіста з Мінска, калі пад'язджаеце да Нясвіжа, там перад вамі ёсць цэнтральная вуліца.
Вы па ёй прыедзеце і да замку, і да паркаў, і да касцёлу. Так вось, калі вы пад'язджаеце толькі пад Нясвіж, вы нават, можа, ну, калі вы менавіта ў гэтым прасвеце вуліцы галоўнай, да, вы бачыце далёка там за Нясвіжам высокую гару над горадам. І гэта мяне заўсёды цапляла, я заўсёды думаў, цікава, трэба заехаць і паглядзець, што ж там за гара такая прыгожая над горадам стаіць. Калі вы уязджаеце ў горад, гэта ўсё перакрываецца дамамі, дрэвамі, нейкімі пабудовамі, так? Але вось у самым пачатку вы звярніце ўвагу, калі уязджаеце на цэнтральную вуліцу, то гэтая гара пануе над усім горадам. А аказваецца, гэта тая самая Анёльская гара. І трэба ўявіць, што на гэтай гары стаяў цэлы кляштар, стаяў будынак касцёлу, што там былі пабудовы нейкія, і яны дамінировали на гэтай вышыні, над гэтым усім наваколлем. Гэта было страшна прыгожа. Я ўяўляю, як гэта было прыгожа. Але бачыце, прыйшлі маскоўскія ўлады і ўсё знішчылі. Там нават падмуркаў цяжка знайсці, яны, канешне, засыплены зямлёй, але калі прыйдзе час, я ўпэўнены ў гэтым, што прыйдзе час, мы нешта там раскапаем, нешта там знойдзем. А можа, гэта моя наогул такая блакітная мара, што калісьці на гэтай гары паўстане. Ну, можа, і не ўвесь там этот кляштар, хаця бы культавая пабудова, то бишь касцёл. Дарэчы, самога касцёла ёсць малюнкі. Здымкаў, не памятаю, мабыць, няма, а вось малюнкі ёсць, які ён выглядаў тады. Ось, ну, ўрэшце рэшт, бачыце, нават гара замінала новым уладам уже савецкім, яны наогул пачалі з гэтай гары браць пясок, і я не ведаю, праз нейкі час бы гары гэтай не было. Але змянілася зноў. Час змяніўся, зноў змянілася нейкія абставіны ў краіне, ну і карацей кінулі на гэтую справу, і таму гара захавалася, дзякуй Богу. Ну вось бачыце, якія цікавыя мясцінкі і якое прыгожае асяроддзе вакол Нясвіжа. Наступная, гэта 5-я будзе кропачка ў нас Чановічы. У сярэдзіне той вуліцы, што бліжэй да ракі Лань, цудам захаваліся курганныя магільнікі, узведзеныя ў 10 стагоддзі. Дастаткова вялікі час прайшоў з того часу. Бачны сучасныя пашкоджанні. Паміж вуліцай і курганамі расце магутны дуб. Легенда сцвярджае, што гэта сын таго дуба, які быў аднагодкам курганаў і з'яўляўся іх надзейным абаронцам. Зроблены на магільніку і больш познія пахаванні. Ну, вось наконт дуба і наконт самого магільніка, бачыце, якая прыгожая легенда, што некалі рос дуб, які быў суайчыннікам гэтых курганаў, ён быў такім ахоўнікам, мабыць, яму прыносілі там нейкія дары, там да яго звярталіся, як неяк асабліва, можа, ён меў нават і імя, так? А вось праз час, ізноў жа, выпадкова, можа, і людзі пасадзілі. Это ўжо нашчадак того дуба. Ён сёння расце. Курганы, канешне, тут вось як апісанні я агучыў, што пашкоджаныя там і пахаванні былі пазнейшыя, але калі вы заходзіце на гэту тэрыторыю, то бачны гэтыя курганы з такога даўняга часу. 10-е стагоддзя, гэта вам не хаханькі. Вот. Ну, што далей? Далей у нас Залешаны. На вуліцы, ну, і там не на вуліцы, а спачатку, калі вы уязджаеце ў вёску, ну, здаецца, вёсачка зусім там яна і закінутая, і ўжо, так скажам, занядбаная, і там, ну, жывуць людзі, нехта нешта аднаўляе, дзякуй Богу.
можа яна будзе і так і далей аднаўляцца, і там уже будзе такая прыстойная вёсачка, але на сённяшні дзень закінутая. І вось калі вы ўязджаеце ў гэтую вёску, там з правага боку, ну, калі па этой дарозе, якую я наведваў гэтыя Залішаны, ляжыць вялізны камень. Вялізны камень. Цікава, што яго свой час, савецкім часам імкнуліся яго зарыць. То есть узарваць, мабыць, сродкаў не хапала, так выкапаць яму побач і спіхнуць яго туды і зарыць. Вось пытанне такое, навошта? Навошта ляжыць, камень сабе ляжыць. А потым пачало высвятляцца, што гэты камень людзі да яго прыходзяць, да яго лічаць як нейкім такім, знаеце, нейкім абаронцам можа. Там нават легенда існуе, што гэты камень гэта асілак, які абараняў гэтае паселішча, і ўрэшце рэшт ён стаяў доўга над адным месцам, абараняючы паселішча, і ператварыўся ў камень. Але ж людзі яго ўспрымаюць як абаронца. Вот. Долкіндай. Такое вось, мабыць, старажытная назва. Долкіндай. Гарадзішча датуецца 5 стагоддзям да нашай эры. Гэта на 10 стагоддзяў старэйшая, чым папярэднія. Як сведчыць легенда, на ім некалі рос вельмі магутны дуб, які нават адважыўся падужацца сілай самым Перуном. Вось так легенда кажа. У час навальніц ён адкідваў маланкі назад у неба, а ў бок Нептуна, які, не сцярпеўшы гэта, спаліў дуб і само паселішча. Ну вось так. Не спрачайцеся надта з багамі, не старымі з новымі. Вось таму гарадзішча мае назву Перуновая гара, а дзе рос дуб, магіла Волата. Ну, мабыць, менавіта тое месца, дзе стаяў гэты волат, гэты дуб, які насіў назву Волат, вось гэта магіла Волата. Бачыце, адначасова мог гэта быць і дуб, а можа быць, нейкі асілак. Можа, наогул добры хлопец, які змагаўся за сваю адчыну, ну і там яго пахавалі на гэтым гарадзішчы. Ну, а вот Перунова гара, гэта тоже сведчыць аб тым, што, ну, бачыце, нешта паміж гэтымі кропачкамі, паміж гэтымі пісьмовымі ці вуснымі свесткамі нешта яно складаецца ў такую агульны ланцужок, і мы можам нейкія рабіць высновы. Вось. Дарэчы, калі вандруеце, то вы новае нешта знаходзіце, гэта яно вельмі, ну, зноў жа скажу, прабачце, другіх так скажем, не прыніжаючы, скажу, што нейкія таленавітыя людзі могуць узяць і напісаць нейкую легенду, нейкае паданне, нейкі расказ, нейкую казку. А чаму не? Так яно ж і пісалася ў свой час. Ну вось, далей. Далей у нас вёсачка, якая носіць названне Козлы. Ну, вось такое названне. Я ўпэўнены, што вельмі даўно, у пачатку свайго жыцця, Волат правёў атачэнне лесу бору. Потым лес той знік, а дуб застаўся уладаваць над усёй наваколіцай. Магчыма, што яму на сённяшні дзень болей за 5 стагоддзяў. Вышыня дрэва 35 метраў, дыаметр ля зямлі каля 3 метраў. Я тут пішу, што дакраніся да кары, прысланіся да яго постаці і адчуй цеплыню, я не ведаю. Кажуць, што да дуба, калі прысланяцца, ён дае табе моцы, сілы і здароўя. Ну чаму не спрабаваць? Што гэта перашкодзіць нам, так? А можа, таксама гэта на самай рэч так. І вось нехта атрымае дапаўняльныя сілы. Чаму не? Я ў пачатку пісаў, што ён рос у атачэнні лесу. А чаму? Таму што дубы, яны, калі маладзенькія, яны вельмі такія, ну, яны баяцца ўсяго. І ветру баяцца, і там дажджу, і марозаў, халадоў. Таму яны растуць у прылесачку, растуць сярод дрэў, маладняка, растуць, а іх моцы хапае, каб падняцца пасярод дрэў, падняцца вышыню. А вось калі яны дасягаюць неба,
яны разрастаюцца. Ну так у прыродзе, бачыце, усё навокал гіне, і ён пачынае панаваць на якімсьці наваколлі. Ну а сёння вакол гэтага дуба, які, пішуць, што яму 500 гадоў, мне здаецца, нашмат болей. Вось, ён застаўся адзін. Там, дарэчы, вельмі дрэнная рэч, там побач калгасны двор, і ўсё, што з кароўнікаў, там, не ведаю, з цялятнікаў сцякае, яно цячэ ў бок дуба, ці дакладней цякло. Зараз там людзі зразумелі, што нешта трэба рабіць, і каб гэта ўсё туды не цякло, вось, абараніць гэты дуб. Галоўнае, што калі вы яго бачыце, то не ведаю, каго б не ўражвала такая магутнасць, такая постаць такого вялізнага незвычайнага дрэва. Так што завітайце да яго. 9-я кропачка студзёнка. Тут мы кажам пра дрэвы, пра гарадзішча, а тут вельмі хочацца мне сказаць пра чалавека, які жыве менавіта ў студзёнцы. Багатая мінуўшчына вёскі вынішчана чалавекам ды часам, але дзякуючы мясцоваму краяведу Александру Абрамовічу, сёе-тое ўсплывае з сівой даўніны. Знайдзіце яго хату па вуліцы Новая, 31, распытайце пра надмагільны помнік Віктару Каліноўскаму, і пра камень, і пра другі камень, які прысвечаны Адаму Міцкевічу. Вось, я вам не буду гэта ўсё падрабязна распавядаць, чаму, што я не так упэўнены, дасканала гэта ведаю, а вось да гэтага хлопца, калі вы яго знойдзеце, паразмаўляеце з ім, ён вам раскажа. Гэтыя два помнікі даўніны, бачыце, такія, яны дастойны ўвагі нашай. Яны пакуль адзін помнік ляжыць, который надмагільны помнік ляжыць там каля вуліцы, а гэты камень, які пасвечаны Адаму Міцкевічу, не абы каму, так, ён у яго двары. Таму вось, калі ласачка, завітайце. І вы будзеце ўражаны і убачаным, і расказамі гэтага цудоўнага чалавека. І нарэшце ў нас ёсць 10-я кропачка, гэта Альба. Альба, гэта тая самая Альба, гэта летняя рэзідэнцыя Радзівілаў, дзе яны зрабілі неверагодна прыгожае месца. Там каналы былі такія, ад этого круг такі быў вялізны, як возера, ад яго адходзілі каналы, як зорачкі, такія ў бакі, так, як праменчыкі, па іх плавалі караблі, там былі штучныя вёскі, у якіх працавалі людзі. Нават казалі, што вось гэтыя, которые прыязджалі людзі, госці да Радзівіла, яны перапраналіся ў сялянскае адзенне і ішлі туды працаваць разам з сялянамі, з сялянкамі. Вось. Граблі сена, складвалі іх у стагі, нешта частаваліся нейкім, можа, малачком прыгожым, смачным, сыркамі нейкімі. Вось такая была асяроддзе. Там, дарэчы, храмы стаялі, там бровар стаяў. То есть была такая выключна цікавая мясцінка. Сёння яна пашкоджана вельмі. Там можна нешта знайсці, тыя самыя каналы, той же самы цэнтральнае, тое круглае возера, на востраве якога стаяў храм. Храм Альтанка, дарэчы. Але там захаваліся дубы. Вот мы калі ў Казлах бачылі дуб, так, ён адзін у полі. А ў гэтым парку, у Альтанцы, захаваліся шмат дубоў, і яны там не ахапіць іх і 2 і 3 чалавекам, іх там, там не 1 десятак, так? Вось, і пахадзіць для іх, і зноў жа, калі кожны абдымець, разумееце, якія вы будзеце моцныя хлопцы і дзяўчаты. Так што вандруйце, калі ласачка, глядзіце это ўсё, карыстайцеся гэтай інфармацыяй, якую я вам. Нехта, можа, і да мяне ведаў, але ж, бачыце, калі ўсё гэта разам сабраць, то атрымліваецца не менш цікавы маршрут вакол таго ж Нясвіжа. Добрай вам дарогі, паважаныя сябры, і ўсяго вам найлепшага. Маршруты даўніны з Уладзімірам Свіркам.